Доброї раніці, авторк, шановними. Доброї раніці, авторк, шановними. Ось так, ось двойче навіть привітався. Я ўсё як заўсёды. Мы пачынаем у аўторачак ды чацвер, мабыць, праходзіць далей. Наш выжывач, давайте загружацца, працягваем. Я уже не памятаю, дзе мы там захаваліся апошнім разам. Дзе мы там жывем? Ва ўцешнай даліне, у амбары мы знаходзімся. Альсевіч, вітанкі. Рады бачыць. Вось, так, наколькі памятаю, мы ў машыне сидзімо, правда ж? Недзе так. Падчынак на гадзінку. Зараз тут посвятлець павінна ў нас. Усё. Так. Што за завіруха у нас там, гей? Як так? Ще зьмуємо. Так, з таким надвор'ям там ми не пойдем. Адзінае, што мне трэба ўсё ж таки будзе... Цяжкавата будзе ісці падчас завірухі. Гэта нам трэба тут прайсці, потым крыху ўлева ўзяцца. А мы тут под ветром не стоимо, у нас минус 10. Походню нам не распалиться, если стать тут. Минус 20. Вось, так что не атрымаецца. Вось туды нам, караці, во. За гэты ў горбу каменьчыкаў трэба зайсці, і ўсё у нас будзе добра. Але рызыкаваць не, потому что мне здароўе патрэбнае. І глядзячы на то, што ў нас гарбата ёсць, бярозавая з сабой. Нам яе трэба эканоміць. У мяне нармалёва зараз у каледжы. Нейкі перапынак, што ты можаш пісаць. Так, добра. Што тут у нас? Тлушч. Тут таксама тлушч пасля лося. Так, ну трэба пачакаць у любым выпадку. Мы ідзем далей на Воўчую гару, а ўжо адтуль Попельны каньён. Это я памятаю. Так, 38, добра. Гэта без заплечніка, правда ж? Без заплечніка, так, каб было цяплей. Так, вады у нас не шмат, дарэчы, гэта ўсё добра. 19, прыемненька. Тое, што трэба. Так, ось як будзе соненька, дык адразу распалім вогнішча сабе. Перапынак будзе праз 4 хвіліны. Тут ты што, на пары сядзіш? Стрым глядзіш? Нішто сабе ты, чалавеча. Ну даеш. Так. Чым сабе заняць, пакуль у нас тут ёсць час? Трэба яго неяк правабіць. О, шкарпэта стоп. Где тканіна? Тут ніякай тканіны нема. Вон. Так, давай шкарпэты. О! Падалося, ці вецер сціх? Ну, нібы нешта там вые, але ж... Так, ну можна ісці, я так разумею, правда? 10, ужо не 20. Можна ісці. Тканіна ё? Я ж усё забраў, правда? Все, што мне трэба. Ежу мне з сабой не трэба несці, таму што яна тут павінна застацца, каб былі прапасы. Так, вода у меня была. Я должен это вот скураны сюда. Что тут у нас? Скурой. О, дальше медвежья скура. Так, я на днях спампаваў Go-Galaxy, тут усё гульні ёсць, але яны прадаюцца расійскімі рублямі. Ну так, бо гэта расійскі сервіс. Так, давай-ка мы наступнае зробім. Мы зараз трошки з'їдім лосіни.
ласяціны, ласасяціны. Вось гэтыя вось. Вось сюды яе скінем. І вады з сабой возьмем. Літрак. Ходим. Все равно там будем подниматься по тросе яшчэ. Инструменты все Так что тягнемся. Там у лесе ходил медведь, калі памятаеце. Тыдзень таму мы гуляліся. Ось нам туды трэба вось на гэтую гару. Так что трэба быць уважлівым. Навряд ці мы сустрэнем тут лося, бо мы яго не так давно забівалі. Ну, вось медведь, вядома, небяспечная пашварна. Вось, так што планы даволі, як гэта, празрыстыя, мне падаецца. Та перажывеш ужо, божа, дзяўчына, ну што ты скуголіш? Так, мы зараз пройдзем там каля пячоры, каля хаціны паляўнічай, дзе можна будзе адыграцца. Вось, так што мяркую, што будзе даволі проста дабрацца. Адзінае, на што я спадзяюся, што на попельным каньёне не будзе халадно. Вось, надта халадно. Вядома, што там будзе халадно. Вось, але галоўнае, каб не было як на абсерваторыі, каб нам трэба было выжываць з вугалем, дапамогай вугалю і толькі вугалю. Вось, і адпаведна мы дойдзем да той шахты, дзе будзе наш заплечнік плюс 5 кілаграмаў. І гэта будзе ачмырэнчык. Ну і адпаведна, калі ўсё у нас складзецца добра, на наступны стрым мы плануем у такім выпадку выконванне дасягненняў у Steam. Я ствару спіс, каб у чацвер можна было бегаць сабе, шпурляцца каменьчыкамі за трусамі, ну і гэтак далей. Так, і 500 дзён пражывем, і 1000 пражывем. Так, Old School, вітанкі, шановны. Як твоя справа? Ты учора неяк зайшоў, ды сышоў адразу. Так, дзе гэтая хаціна? Я зашоў напісаць, што яны ёбнуліся. Ага. А мы пра гэта ўжо ўсе ведалі. Я правильно разразумеў. Так, неяк добра стала па тэмпературы, слухайце. Адна толькі строка глядзі вниз. Пісаш, так што там, даў пізды сыну? Ой, дык гэта было ўжо даўно, слухай. Мы з гэтым разбіраліся яшчэ на мінулым тыдні. Усё як звычайна, нервы прапаласкаў. Галаву прадурыў. Так. Хаця гэтыя два тросы, гэта што ўвогуле такое? Я ўжо не памятаю, каб тросы нейкія былі на ўцешнай даліне. Цікава. Так, ось рэйшу возьмем сабе. Так, 3 труса. А вось хацінка. Пойдем паграемся крыху. Ну і нам туды адпаведна.
Так, чаму не хадзіў хоць? Да не, недзе праспаў, недзе што. Ну, просто забівае, просто лянівая паскуда. Усё. То так на сумленні яму патаптаўся крыху, каб ён больш так не рабіў. Ля. Што з контейнером стало? А ну. Цікава яно. Так, усё. Так, я мяркую, што нам тут не трэба пакідаць дровы. Так, крышу приготуем 2. Давай ще одну. Ось, і сагрэліся. Шикоўна. Пойдем далей. Лепш дровы наши занесці там пячор будзе. Бо яны там больш патрэбныя. Снег нейкі пачынаецца. Зноўку завіруха ці што? Так, калі сядзець тут падчас завірухі, ну я не ведаю, тут няма ніякіх ні драпежнікаў, нічога, тут нам мяса не будзе. Цяжкавата будзе жыць. Вось, так что просто лайдачына. Глупая, малая лайдачына. Вот что можно сказать. Блин. Так. Там, до речі, так само бярозка його вже. Дробісь усе ж таки, там буде максимум 2 кори, і воно нам не треба. Завіруха починається. Шкода. Придется краху посядеть там в этой печоре. Цікаво, я там зверху чую, як корпіки лохшать. Пампуєш Ренесіронта. Як тобі механіка увогуле падабаецца? Ренесіронта. Адзінае, што мне не падабалася у гэтым цяжаку, гэта тое, што я на 430У прабіваў голдою вежу. Я такі, блядь, мабыць, там гэты чалік, які пампаваў, вельмі быў задаволены гэтым, у двухкосці, вядома. Добра, схаваліся. Треба будзе пераседзець неяк. Забраў таксама на яго 3D-стыль за Twitch Drops. То, мабыць, праз гэта пампуеш яго, не? Так, можна, дарэчы, легче спаць.
Чаму спаць, таму што нам усё роўна лезці па плане. Гэта добра. Шкада. Нам усё роўна па канаце там паўзці. О, шыкоўна. Вось тое, што трэба. Па тросе паўзці нам гэтая цягавітасць спатрэбіцца, каб лезці добра ўгару. Мне падаецца, мы тут гэты самалёт ужо луталі, пералуталі ўсё, што толькі можна. Так, 3 галінкі дастаткова пакуль што. Больш нам не трэба. Так, пераход вось тут. Цікавая лакацыя, бляха, адна з самых цікавых у сюжэтцы, дарэчы. Калі паўзеш тут, знаходзіш выжыўшых падчас гэтай катастрофы, потым цягаеш іх туды на клуб, а ў гэты самы час цябе атакуюць ваўкі мясцовыя. Ой, карацей, шыкоўна. Вельмі ўсё добра зроблена. Якія дрэвы шыкоўны. Так, зараз Рына, потым 121, а потым 110,5. Ой, я б наадварот усё рабіў. Мне увогуле 121 спадабаўся. 110,5. Ну, я, на жаль, яго выпампаваў, калі яго панерфілі, таму у гэты лючок прабівалі як танную дзелку. Так, слухайце, а ці я туды іду, ці не? Тут паходня, а там скрыжаванне. Так, скітера. Там скрыжаванне скітера, то бок у гэты бок трэба лезці. Не ў той бок палез. Так, столькі з срэбрам траблы. Ну, на гэта загостраная эканоміка ў танках. Нічога не зрабіць. Ніяк не магу паправіць сваё становішча пасля таго, як аддаў 27 мільёнаў. Ну, баляха, каб назбіраць, я памятаю, 27 мільёнаў, мне б спатрэбілася каля 20 дзён на гэтае, то бок з маімі сесіямі па 2-3 гадзіны, фармам на прэміум тэхніцы з рэзервамі, з усім гэтым. Гэта прыблізна за 3 гадзіны мільён 200. Мільён 100, мільён 200, в залежнасці ад таго, на чым асноўным ездзіш. Окей. Пячора гэтая, ці што? Я ж не праходзіў пячора, звычайна. Так, усё. Крыху заблукаў, ёсць адчуванне такое. Я спакойна фарміў па некалькі лямаў на тыдзень раней. Якая пячора? Бо не памятаю. Ось не памятаю, бляху, які бок ісці, слухайце. Хоць ты забі. Мне ж падаецца, мы ад троса ідзем налево. Праходзім і выходзім на скітера. А тут, конечно, не туды пайшоў. Давайте тут за пагоркам паглядзім.
у дзень добра, калі 100-200 плюса маеш. На десятках, одинадцатках. Правильно разумею? 100... Ну, гэта зусім мало. Ой, мне падаецца, не туды пайшоў. Добра, вяртаемся. Ідзем, калі ўжо выйдзем, то да скітера. У любым выпадку. А не, то не. Так, уже есці хочется палова у нас. Наколькі я памятаю, у нас там каля альпінісцкай гэтай хаты там нічога не было такога. Мы припасы не рабілі. Хаця... Можа ўсё... Я не памятаю, лук у нас быў. Мы пуму ловілі там, то бок мы маглі і медведя забіць. Во. Так што, магчыма, у нас там ёсць припасу медвежьего мяса. Так, это у нас подъем туды, до самолета. Ось, калі не памыляюся, на попельным каньёне была з тэмпературай больш-менш добра. Там было як на Уцешнай даліне. Я ось нешта такое згадваю. Спадзяюся, не памыляюся. Так, ну тут ні бункеру, нічога нема. Засідка. Так, а засідка у нас, яна ад бункера з правага ці левага боку? З правага боку мусіць быць. Тут ще олень. До речі, ми її не лутали, наколькі я пам'ятаю. Цікаво, така яміна тут. А тут і пусто, ля. І лутать нема було чого. Паляўнічая засідка. Ось тут, за пагорком злева повинен бути бункер. Ось трос, ось він. Знайшов.
Все, так, слухайте, ну настолько тепло, что нават і грэцца не трэба нам. Ачмыраць. Вось што робіць, бляха, падвойная шуба мядзвежая. Так. Попілі. Зараз перапранімся. Носить. Все. Поползли. Вось, а гэта ўжо падбіраем. Гэта нам спатрэбіцца у нашай хаце. Лёгкі ветерок, нічога страшнага. Уживайте абрикоса. Ну что, можем упаляваць, наколькі я памятаю, там недалеко от хаты альпініста ёсць трусы. І олені нават былі. Угу. Так что ежа павінна быць. Так, з тэмпературай все добра. Гэта прыемна. Лучшая гора. Самае высокае месца на мапе ўсёй. Пры гэтым пры ўсім не самае халоднае, што вельмі прыемна. Як у нас, дарэчы, каменьчыкі маюцца ці не маюцца? Два ёсць. Добра. Это каб наших трусов половить. Тут я бачу, уже вогнище у нас было. Гарбатые грелися. Ось я на гора. Пришпильно намалевали, не? Так, я ще пам'ятаю, тут була недзе пума побач. Было такое? Ось недзе там.
Пакуль што ціха, ніхто не раве, то і добра. Праходзім спакойна. Як там у нас пачаўся вечар, трэба, дарэчы, цягавітасць збаўляць. Падбяжым крыху. Бо інакш мы будзем уначы проста бадзяцца, няма чаго рабіць. Що тут, може, караю? Нейкі кавалашок ляжыць. І тут я бачу, штосьці ляжыць. Дмітро Мац, вітаначкі, респект за стрим на беларускай мове. Дзякуй велічэзна за такі пазітыўны водгук. Так, ну що, мы тут уже побач павінная быць. Так, ось яна, гэта наша хата. Давай да яе бліжэй. Ну, шкада, што тросаў не было. Так бы можна было быць спакойным, што ёсць ежа. Добра, добра, добра. Дзяўчына бачыць, што стомленая. Так, прыйдзецца, мабыць, пайсці на аленяў паляваць, слухайце. Скуль яны лятуць? Ага, во. Ваўкоў не хочется паляваць, бо яны, бляха, паскуда. Не каларыйныя, не смачныя. Тушні. Што па драпежніках? Ніхто не бадзяецца? Абсалютна нікога няма. О, дарэчы, адсюль гэта... О, блядь, ты паглядзі, што я тут пакінуў мінулы раз. І молат, і ножоўку, і інструменты. Ах ты, курва. І ежышчай. Блядь. Чакай, гэта ўсё нам трэба растусаваць. Так, гэта сюды, вядома. Скоро сюды. А вось скур медвежую трэба будзе адсюль забіраць, мне падаецца. І вады добра тут маецца ў нас. Слухайце, можна жыць. Нават ёсць крыху, ох ты, божатна. І гэта ўсё ёсць. Мы нават, бляха, зэдлік не разбіралі. Вось гэта адсюль трэба будзе выносіць. Адно і другое. Трэба толькі падумаць, якім чынам гэта зрабіць. Ножоўку таксама я падсюль выцягваў. На што яна тут? Цікава. Цікава. Вось гэты інструменты зацягнуць бы туды ў амбар. У свіран гэты. Так. Добра, з адзежай тут потым разбяромся. Давай пакуль што мы зробім наступнае. Нам трэба будзе паскідаць сёння тое, што нам не неабходнае. Падчас палявання пайсці знайсці сабе оленя. Так.
Вось гэта пакуль што скінем, гэта мы будзем разрабляць, вось гэта нам не трэба. Гэтае не трэба, вось гэтае. Паходні, мабыць, таксама. Все, пойдем. Так, што ў нас тут? Што ў нас тут? Звычайна было 2-3, а сёння? А сёння, кажуць, смакчы бібу, бо нікога няма. Ні драпежніка табе, бляха, ні траважэрнага кагосьці. Цікава. Ваўка чуе, што ён вые недзе. Так, а што за ленем-то? Шаноўная гульня, гей! Ох, як далёка. Это, я так разумею, наше вогнішча старое. Так, добре. Нам цёпла. Ось каб ты троху, слухай, злезла з гэтага вось. Пагорачка можаш? Бо пакуль буду разрабляць сябе, то паскрушваю сабе ногі. Боже, ну што адбываецца з небам? Куды ты полезла? Ну куды? Злазь. Чуешь, малая, злазь. Так, выбачаюся. О, так. Скура-то, вядома, яна-то карысная, але мне пакуль што патрэбнае толькі мяса. І шчыра кажучы, нават не ведаеце, патрэбная мне тут скора, бо там мне колькі ляжыць? 2-3? Ужо. Все, статкова. А тую скоро можна выкарыстаць для ремонту ботаў, бо у мяне боты патрабавалі ремонту, я памятаю. Давай-ка паглядзім. Можам есці дрэвы. Хто ж табе перашкаджае? Бяры палена, грызі. Так, туман нейкі спускаецца. Яшчэ кромкачы лятуць на змену на дворе, я так разумею. Так, ну я спадзяюся, мы тут не захраснем, не хочацца вельмі мне тут на гэтай лакацыі сядзець, шчыра кажучы. Давай вось так. Оп. Вось так. Так, што мы будзем рабіць? Дома мы зараз пакладзем сюды
наш шуганік. Пакуль што так, размясціць вось так. А, чуганік я скінуў, чакай. Дзе мой чуганік? Во. Та ёпарса, те, што я раблю. Гатаваць. Яшчэ тлушч, ось так. Трэба з'есці рагозіну, бо мы не дачакаемся мяса пакуль што. Цікава, як яно мяняе музыку. Толькі што ўсё было добра. Так, усё, усё. Так, і нам ще треба буде напарити собі крихку гарбати бірозової. Мабуть, там кубочка 2-3. Каб було цеплейсці. О, побач з нами, чуєте, хто знаходиться? Гэта я настежив простое, що мы мясо в кишені несли. Где тут, за стеною. Во, один. А гэта гаўніна недзе зусім побач, ну ты паглядзі на яго. А во, другі. Ха-ха. А шмарыць. Як блізка яны да нас былі. Хтосьці трэці тут ще ёсць. Хтосьці ёсць тут трэці. Так, 10 хвилинок. Так, добре. Закидываем палки. Можа пайсці папаляваць, слухайце, на гэтых ваўкоў, бо яны крыху перашкаджаюць мне. А з іншага боку, ўсё роўна, пакуль мы там будзем на попельным каньёне сядзець, то яны адрадзіцца і могуць. Бо я не ведаю, колькі ў нас адыме гэты шлях. Тыдзень. Ці болей, ці меней. Рэльеф тут паганы, шчыра кажучы. Каменьчыкі, ўсё такое, яны вось могуць быць недзе побач. Добра, хай бадзяецца сабе. Мы раніцаю выйдзем і напхаем ім. Так, як у нас тут справи? Недзе тут зусім побач. Шолах чую. Вось нібы пад гэтым камнем сядзіць. Чуеце, якую паскуда? Так, давай мы яшчэ так зробім.
што на 2 гадзінкі дастаткова. Ага. Добра. Добра. Вось і гатова у нас ужо. Увесь олень. Вось ён. Адыходзіць адсюль. Говняшка шэрая. Так, 35, 28. Ну і адпаведна потым у чагарніку мы пакінем толькі ваду. Грэцца, правда? О, сярэдзіна ночы. Тут трэба лягаць спаць ужо. Як мага хутчэй. Так. Додамо з чым. Як я казаў, 3 кубачкі. Зробім сабе гарбатым. Не адыходзіць далёка ад нас. Так, мяса ёсць, вада будзе зараз. О, гэтая малайчына. 48 до расплаўлення 30. Ось так. Раз, два, 4. Так, добре, расплаўлення 8. Давай ось так зробимо. Закипання 42. Хай стоїть вода. Сколько у нас тут? 40? 40, да? Ну, сподіваюся, все буде добре. На 7 годинок. Так, что гэта гудзе так? У нас паўночнае зянне было. Ці што, уначы? Так, нам яшчэ прыляжам на гадзінку другую. Так, прыляжам, не пітная вода. А ты, бляха, там літаральна хвілінкі не хапіла, ну, паскудства. Будзе нарэшце ўжо запомніць. Лягаеш спаць, што трэба гэтую воду ўсё ж такі з невялічкім запасам рабіць, так? Ось усё. Так, давай яшчэ на 2 гадзінкі. І далей ідзем. Нам трэба будзе прайсці паўз медведя. Лёха вітанкі. Усё добра, няма на што скардзіцца. Раз, два, тры ваўкі павылазіла, слухайце. Так, яшчэ давай мы з'ем кавалачак і пакінем рэштку тутай. Оп! Медвежье мясо приготоване, так? Ось так. Приготуємо сюди. Так, я ж нічого не забуся, правда? У мене і походня есть, і вода есть, усё есть. Так, пошли. Так, пошли. Напереди медведя нема? Нема. Так, гэта і добра. Размеркаваліся па возеры, што нічога не прывабіць. Ну, а мы тут пройдзем. Так, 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 так. Усё. А, як блін у масле.
Сливочное вяршковае масло, так і будзе масло, Лёха. Гэта толькі вадкае завецца алеем. Алея альбо алей, калі мы размаўляем пра машынныя, напрыклад. Для рухавіка алей. Так, вось тут рэльеф не вельмі добры, праз тое, што там унізе за гэтымі пагоркамі можа быць мядзведзь. Дарэчы, як у нас справа з... Ага, ёсць. То бок мы робім наступна. У нас ззяе сонейка. Мы, мабыць, давай прямо тут распалім вогнішча. Зараз 200 дзён, 220 падаецца ўжо. Come on, little fire. Come on. О, дарэчы. Мы размяшчаем тут нашу гарбатку. Выпіваем яе, каб нам было цёпленька. Пакуль кінь тут. Так. Ні халера, ні лепше. Халадно. Дзіўна, што халадно. Увечары было вельмі цёпла. Як у розеткі, так. Што цікавага, Лёха, адбываецца ў тваім жыцці, што ўчора было? Усё ж такі панядзелак неяк перажылі ўсё, правда ж? Так, ну што, у нас тут мядзведзь, і мядзведзя нібы няма. Ага, нібы няма, блядь, вось ён. Вось, Міша Андрэй. Та не хочется на тебе полевать, слухай, ты мне не патрэбная. Скоро там мне ёсць твоя. Ляжыць, чакай. А тут у нас пума. Так, праца да першай ночы цудоўна, ты як нішто сабе. А чаму, хто прымусіў ужо? Ля паветра як носам уцягвае. Бачылі? Згубіў нас. Так, вось там пума. Нам трэба вось так па пагорках гэтых абысці яе. Там, по-моему, олень ляжыць. Ось там, дзе крумкачы лётаюць. А не, там труп. Чалавечы. Так, добра, праціснуліся ўсё паміж двумя драпежнікамі. Так, Дрымер. Спачуваю, вітанкі, Дрымер. Спачуваю, бляха, Лёхі. За то, што простое, што за першай ночы працаваць вымушаны быў. Кватэру трэба рабіць. Ёзнаёмыя джоншуты. Ну, у мяне ёсць, калі табе майстры нейкія патрэбныя. Пытанне толькі ў якім горадзе. Калі гэта Брэст, Менск, то знайду.
Так, до речі, о. Шипшину треба збирати. Так, берем. До речі, переход у нашу локацію, ён і тут ёсць, під гэтым дрэвам. Але там невыгодная, мабыць, тэрыторыя, куды мы патрапім, куды мы выйдзем. Я яе не люблю. Таму пойдзем сюды. Што, медведь? Ой, медведь, божух, ну воўк. Што, будзеш атакаваць мяне ці як? Так, будзе атакаваць. Всё, падрыхтаваўся я, давай, падыходзь. Гаўняшка. Так, гэтага б трэба было валіць, праз тое, што ён тут рэсаецца пастаянна. І калі мы раптам страцім на наш паход меней за 5 дзён, а хутчэй за ўсё гэта будзе менавіта так. У гэтай частцы мы пройдзем не праз 5 дзён, а праз 3-4. То, адпаведна, ён нам будзе перашкаджаць. Да, я сам дзякуй. Я, да рэчы, сам люблю рамонты рабіць. Паўсюль, дзе я толькі жыў. Калі трэба было штосьці выраўнаць, нават сцену пабудаваць новую, ўсё зрабіў сваімі рукамі. Так, да рэчы, у нас скончылася. Я бачу тэмпература, плюс да тэмпературы. Хаця пакуль што не мерзнем, але... Так, гэта ж печора не пераходная, правда? Ці пераходная? Не пераходная, там брухт ляжыць. Ачмурэць. Паглядзіце толькі, што тут ё. І вада, і вугельчык табе. Ой, ой. Я уже забыўся, што мы тут так рабілі. А гэты, слухайце, куды яго? Давай мы сабе распалім вагонь. Каб у нас была магчымасць запарыць сабе гарбаткі. Come on, little fire. Так. Мы яе нават не запарым, мы сабе яе прыгатуем. Вось так. Так, ще гэтых паходняў да халеры. Падымаем, што ў нас тут? А, у сэнсе, не паспеў. Ну то хадзім, хай яно гарыць. У нас там наперадзе будзе яшчэ трос. Тросы, корпики.
Все гэта дробязі. Так, і наколькі я памятаю, пасля падняцця на трос там будзе з правага боку пячора. Вось нам у яе і трэба зазірнуць. Так, драмер, хвилиночку, зараз я тільки підрихтуюсь тут. Так, заплечник, кошки. Паузе. Думаю, вам буде смішно, навіна гучить так. Держави Близького Сходу замовили ва Україні пісюни. Якщо треба пояснити, скажи. Так, поясни, що за пісюни не замовили. Що это вогулі такое? Пісюрак гэта ж маленечкая бутэлька, не? Калі гэта маленечкія бутэлькі, навошта яны, я не разумею. Як там у нас час? Сярэдзіна дня. Так, ну гэта мы потым пазбіраем, мабыць. Дрон, перахоплівальны дрон, вось яно што, я зразумеў. І краіны Блізкага Ўсходу? Чакай, дык я чуў, што гэта Амерыка замовіла. Ці гэта Амерыка праз краіну Бліжняга Ўсходу? Як пісюны выглядаюць. Так, мабыць, столькі я вугалю з сабой столькі не буду цягаць, трэба скараціць, бо ўжо 10 кавалачкаў, мне падаецца 5 і хопіць. Так, халера, управа ці ўлева, ці як заўсёды не важна. Нарешті, добре питання. А ці дасть я на пісюнов. Не, наколькі я ведаю, Зеленскі казаў, што ён там будзе кантракт гэты рабіць, тым больш, што завод па вырабніцтву ў краіне дронаў, у яго ўклаліся дзеці Трампа. Хутчэй за ўсё вядома, там адзін нейкі інвестар з прозвішчам Трамп, але тым не менш. Так, там што пакуль не зразумела. Што
гэта? О, болеспаталяльня, добра. То можна не хвалявацца за наяўнасцю арбаты. Шыпшынавай, так. Кажа, што гэта заябесь для нас, так як вырабнічая вартожнасць перавышваюць попыты арміі Украіны. Ну, бляха, ведаеш, я заўсёды да такіх слоў стаўлюся скептычна. Ведаеш чаму? Таму што гэта хутчэй бізнес-падыход нейкі. Такі. Ну, тыпу, няма праблем. О, бляха, ачмарыць. Піля, што ляжыць тут. Пустая. Так. Вось, бо гэта выглядае сапраўды, нібы мы гатовыя, ведаеш, такая непрамое пацверджанне таго, што мы гатовыя супрацоўнічаць. А ўжо ці хапае, ці не хапае, гэта невядома. У любым выпадку, што вядома, што патрэбныя грошы. Вось. І калі яны будуць здабуты праз продаж дронаў, і, напрыклад, вытрачаныя на закуп ракет, гэта добрая здзелка, атрымліваецца. Ці наадварот, не на закуп ракет, а на вырабніцтва тых же самых якіх фламінга. Так, вырабніцтва ж там ёсць у вас. Па Украіне, наколькі я памятаю, і збіраюць. Гэта таксама будзе плюсам. Таму што фламінга лётае значна далей за дрон любы. Так, не падабаецца мне, што я ўжо стомлены, а я там не памятаю на той лакацыі, дзе там можна спаць, начаваць. Ой, халера, трэба будзе знаходзіць пячору нейкую, як мага хутчэй, нас уже цягавітасць траціна. І пакуль што... Так, вугаль, колькі ў мяне вугалю? 19, не, гэта да халеры. Давай так, 10 мы скінем. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, добра. Гэтую мясціну я памятаю, хаця мы тут не былі ў гэтым захаванні. Тут бяспечна наколькі. Так, хоць ты забі. Памятаю, што ўверх лезці праз каменьчыкі гэтыя ўсі. Там будзе пячора каля возера. Але я чую выццё. Колькі я памятаю, зараз трэба ісці вось па левым баку. Па левым баку, то бок не ўверх лезці, а па левым баку ісці. Там ужо цягнецца шэры. О-о-о. Ля які. Давай. Першы падышоў. Не на тое націснуў, дзе моя страла. Ці там не падаецца, ці то ФПС неяк упаў, ці што. Дзіўна. Ці гэта новая мапа, проста запампоўваюцца ў дампы нейкія. Ці гэта паходня. Сюды давай.
ну мы цяпер будзем доўга гнаць адсюль. Так. На край свету мне трэба дайсці? Не, гэта апошняя мапа. Калі ўжо так казаць, вось свет. Вось мы тут зараз знаходзімся. Ну, калі казаць пра гульнявы свет, то вядома, але гэта не зусім край свету. Мне падаецца, што абсерваторыя хутчэй выглядае больш на край свету, таму што ну, вельмі цяжка выжываць. Ды і гэтая бляха забруджаная зона таксама не вельмі прыязная да гульца. Ось, а ўсе гэтыя лакацыі на такія пачатковыя, прыемненькія. Бачыш, вось мы з паходню ідзем, у нас паціху-паціху паўзе ўніз. Наша тэмпература, але не ляціць, як, напрыклад, гэта было ў абсерваторыі. Там жа ж гэта было вельмі цяжка перажываць гэтыя тэмпературы. Так, нам трэба будзе хутка распаліць вогнішча, набраць сабе паходню. Ну і адпаведна, мабыць, гарбаткі сабе напарым. Вып'ем. Там пераход. Там пераход у цэнтрам, пра які я казаў, што там да гэтага, да возера. Калі не памыляюся. Вось тут праход менавіта да шахты бліжэй залатой. Нам у яе і трэба. Недзе пячора тут павінна быць яшчэ не так далёка. Незнарок, вітанашкі, дзякуй за маю павагу. Ось, калі знойдзем пячору, то трэба будзе, мабыць, на ёй затрымацца крыху. Ось і паляваць гэтых ось рагачоў крыху. Вітанашкі, вітанашкі. Так, мне падабаецца, што вецер нейкі. Так, а дзе ж пячора? Тут ще у нас березовий гай. Калі не памыляюся, ось у гэтым вялікім березовым гаі мог быць лось. Але вельмі спадзяюся, што яго тут няма. Дзве паходні трэба мець на ўвазе. Так, там волк. Ага, вось спалены лес. І давай гэтае, давай. Падыходзь. Зламаў стралу, гаўняк. Так, вось туды, падаецца, можна ісці. Але, там магчыма пераход. Не проста пячора, а пераходная пячора да іншай лакацыі. О, пацяплела.
Так, апошні. До речі, зауважили, що коли дівчина зараз раве нешта, реха мається. Come on, little fire. Так, это дробязь. Так, сюди ходім. Перапрацуємо. Уже вечір. Ёсць сенс ісці туди, ці ёсць сенс. Ведайте хвилиночку, літерально повісіце, коли ласочка. Я зараз найду мапу. Мапу. Сюди. Это у нас попельний каньйон. Так, і знайду, де ми знаходимося. Мы зовсім неподалёк знаходимся ад Золотой шахты. Адзінае што? Пячора камнецёса. Пячора камнецёса. Дарэчы, мы пячору нейкую праходзілі, атрымліваецца. Раз, два. Дзе вось алень гэты бадзяўся? Гэта далей. Не, далей. Все правильно. Все правильно. Палера, вось гэта паходні. Вось гэта шикардос. Не, за гэта я дзякую. Падабаецца мне гэты вецер, які падымаецца зараз. Ось туды ўніз. Так, там будзе пячора. Мусіць быць пячора. І наколькі я памятаю, там падымацца па некалькіх тросах прыйдзецца. Чакайце, мне здаецца, ці пума равела толькі што. А можна неяк музыку прыглушыць? Хотя крыху. Так, ну мы идем на пуму раптом, что? Так, як тебе, паскуда, выманіць? Дзе ты там хаваешся? Во, адзнакі пумы. Нам яе трэба забіваць. Дзе ж яна? Недзе шипіць. Пытанне дзе. Адкуль яна спрабуе мяне тут запужаць? Вось яна.
Так, яна была блізка. Яна была блізка. Дзе мне тут стаць? Каб можна было вогнішча развесці. Ага, яна ідзе сюды, добра. Гэтая на малайшына. Давай. Давай мы вось так зробім. Коль мы распальвалі, яна у гэтую нырнула, правда, у яміну. Ну ходи, ходи, ходи. Что ж ты такая? Давай, давай. Паскуда. Рудая. Яна ў яме гэтай, 100%. Скуль яна ще може равіць тут? Бляха, і падысці страшно, бо яна выскачыць на мяне адразу. Где ты проститутка ровешь? Ля, не уя меня. Ну и где оно? И она же и шла на меня. Вось тут побач была уже, вось каля гэтых дрэў. Халера, вось гэты рэльеф, а? Які нязручны. Давай так зробім.
Але ж равела літаральна хвіліну назад настолькі Come on, моцна, Fire. Come on. што падавалася, што вось-вось учэпіць уже, не? No need to rest so much. Сюды хадзі, рудая дрэнь. Вось гэта ж яна па цэнтру стаіць, правда? Чуеш ты? Гаўно. Так, гэта яна ідзе. Хутчэй давай. Бачыш, снег збіраецца. Часу на цябе няма. А вось ты. Давай, давай, малеча. А ну вертайся. Так, чекайте, чекайте. Потім прочитаю. Видатно. Ой, там був добре. Так, забили. Забили. Зараз розпалим вогнище тут. Залатаем яе. І там недзе спереду павінна быць пячора, вельмі спадзяюся, што... Што мы тут нічога не згубілі. Ух! Так. 6 стрэл. Ну так, вельмі шмат патрабуе стрэл. Таму што ў галаву ёй патрапіць немагчыма, трэба страляць у цела. Ну, свае нюансы, карацей. Вось, яна галову, калі што хавае потым, калі ты спрабуеш выцаліць. Яна адварочваецца ў іншы бок. Так, добра. Гэта забіраем. І гэта забіраем. Мы ўжо стаміліся проста ў хламіну. Так, я вельмі спадзяюся, што я не памыліўся, і у нас там наперадзе пячора будзе. Яшчэ намалюю. This much Так. gear. Ой, халера, мне гэта не падабаецца.
Так, колькі у нас тут? 47 хвілін. Забираем усё. Дай Боже, толькі каб не задзьмула нашего гэты вогнішча. I could eat anything right now. Так, трэба тлушч скінуць. Хадзім паціху, патроху павінны дайсці. Так, 3 кавалкі мяса. Ну, гэта нам на дзень павінна хапіць, все ж таки на высокакаларыйнае. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так. Злева нема. Так, а спереду? Конечно, я хвалююся праз гэтае надвор'е. Давай. Мы что на сябе да халеру цягнем смярдзучых рэчаў, прывабліваем усё абсалютна драпежнае на сябе. ВРВ, вітанышкі шаноўна. Так, дзе пячора? З правага боку няма, з левага не бачу. Тут у нас ужо пайшлі мясцовасць, нібы вось тросы. Тут ужо тросы пайшлі, бляха. Але радзей я прапусціў. Так, пытанне году. Струмень плынці стрым. Стрым. Я за стрым. Так, стоп. Глядзім на мапу. Чакай. Там унізе труп, але нам сюды і трэба. Так, недзе пячора была да гэтага. Вяртаемся. І зараз яна павінна быць па правым баку, то бок недзе, дзе мы палявалі, дзе я ставіў ваду, вогнішча з вадою.
Недзе там была пячора. Цікава, як я і прайшоў, не заўважыўшы з левага боку, ці я проста звярнуў увагу на спалены лес і пайшоў проста. Цікава. Так, про польскую. Вложскі ці влогскі? Так. Ты мне лепш патлумач сэнс, які ты маеш на ўвазе влохі. Бо палякі кажуць ха. На італьянцаў, калі мы кажам. А там што, недзе ў версіі гэтая бляха з пячора ці дзе? Feels like night is coming. Адгукніся. Так, адгукнуся. Адгукнуся. Я сёння буду спраўджваць яшчэ Discord па працы, таму так. Я залезу, напишу, што там да чаго. Але калі чацвер-пятніца, то дакладна буду, нават не сумнявайцеся. Так. Хутка бляха туша знікла, правда? Так, там у нас олень быў наверсе, то бок недзе каля оленю я пропусціў, слухайце. Пячоры. Дзіўна. Нават не заўважыў ніякай прыкметы там. Опа. А гэта што? Мерзне, дзяўчына, мерзне. Цукерка Міхася. А што гэта такое, Лёха? Так, о, няўжо знайшоў. Ой, дзякуй Богу, гульня, слухайце, як яна добра падгуляла зараз з тым, што вецер не падняўся такі, каб зазьмуць мне паходню. Знайшоў пячору, а яна прахаваная тут. О, каменечоса, добра. Учора гулялі з суполкай, так, памятаю. Так, усё, тут цёплая частка ўжо. Come on, little fire. Так, вытрацім палкі.
Ось так. І ось так. Так, гэта мы занесем сюды. Дзе наша скура? Ось так. Сюды мы занесем наши вось гэтыя палки. Шикоўна. Так, трэба зараз будзе пакласці яшчэ спальнік, каб нам было дзе адпачыць. Было зялёнае, я бачыў. О, добра. Давай сюды. Усё. Нам будзе цёпла, мы перажывем гэтую ноч, мы забілі шчапуму. Мне падаецца, у нас все шыкоўна. А раніцай мы прачнемся, адпачыўшы, палезем адразу наверх. У пячору. Не ў пячору, там шахта, залатая шахта. Вось. Трэба тут нарабіць толькі прыпасаў крыху. 25, яшчэ жывым. Так. Ну і апошнім. Сямнадцять хвилинок. А, вядома, паходняў столькі з сабою не трэба там на гэтых лазіць. Таму што лепш з вугалю зрабіць. Вугаль гэта у нас прыблізна колькі 6-7 паходняў. А важыць ён 300 грам. Адзін кавалачак, пры гэтым адна паходня 300 грам важыць. Таму лепш браць палку і вугаль з сабой. Так. Сюды і вады. Давай 2 літры. Оп, 2 літры. Пойдем зараз знойдем сабе холодную зону. Ось яна тут пачынаецца далёка. Так, 13 хвилинок. Ось так мы вырашым гэтае пытанне. Так, выдатна. Вода есть, ежа есть. Лічу, што на гадзінку мы можам легче спаць. Вода не павінна выкіпіць у нас. Так, выдатна. 37. Як бы нам гэта зрабіць яшчэ? Палкай не атрымаецца. Вельчык, калі мы пакладзем 2 гадзіны 5 хвілін. Вось так. Так, 33. Падаецца, ось так лепш за ўсё будзе. Папілі крыху. Лягаем спаць. Добра было б, как была травяная гэтая гарбата у нас зелёная. Было б шокоўна. Так. І у нас ще давай поспім. Давай 5. Бо там великая скаля у нас ще була не заповнена. І завіруха. Ха-ха-ха. Та ти шо?
Да ты шо, вось гэта пашанцавала, што завіруха скончылася. Так, чакай. 2:30. Так, кавы не хочаш? Кава будзе, але кава будзе пазней. Так, гэта у нас добрыя паходні, а нам кепскія паходні, а нам лепш вось так зрабіць. 2 пакінуць сабе. Гэтага будзе дастаткова, шашка хай будзе. Ліхтар, вядома, з сабой цягнем. Усё, мы гатовыя. Зараз толькі ямо мяса, 1 кавалачак, і ідзем туды на тросы. Так, я ж падняў. О, шикардос. Усё. Хай сабе і снег, але ўсё роўна. Вось так, мы павінны падняцца там наверсе. Я не памятаю, ці было нейкае сховішча, каб нам не пераймацца тым, што будзе завіруха. Наколькі я памятаю... было сховішча, слухайце. Так, усё, узгадаў. Было, памятаю, была нейкая пячора. Ой, як прыемна, калі тут бяспечна. Драпежнікаў пазабівалі. Всё. Толькі што халадно. Гэта адзіны мінус. Так, сюды давай, заплечник, носить, так, и кошки. Полезли. Did I say I hate being cold? Because I really do. Так, тут треба нам ісці адразу до другого троса, бо інакш будем мерзнуць як цуцики. Гэта збіраць мне не трэба. Вось другі. So cold. I just want to lay down for a bit. Бля, сховішча ёсць. Типу распалі, калі ласачка выкарыстаць. А плюсу нема. Таму гэта распаліць вогнішча і схавацца. Тое самае мы можам зрабіць зверху. Нам дзеля гэтага сховішча не трэба. Так, мы з кошкамі павінны да самага верха дапаўсці, без перашкод. Нам не трэба тут на гэтым вось балкончыку спыняцца. Амаль усю цягавітасць страцілі. Толькі прачнуліся раніцай. Так, стоп. Гэта што, трэці будзе яшчэ? Ля ты. Няўжо трэці трос? Так, трэці трос, слухайце.
У такім выпадку лягаем спаць. Лягаем спаць, каб адпачыць. Ось так, да. Яким гэта чын? А, ну так, у нас же ж... У нас же ж няма сонца, гэта просто так, тэкстуркі. Come on, little fire. Схаваць, дадаць 2 вугельчыка. Палка одна засталася. Давай 3. Стоп. Нам тут... О! Так, 4 гадзінкі Йо. Давай 4 гадзінкі. Толькі галоўнае, каб ветру не было, каб усё гэта нам не задзьмула. А вось і вецер, про які я узгадаў. Давай. Все ж таки дровы. Які добре. Яшчэ, боже. Дзяўчына, ты мяне ўражваеш. Якія добрыя паходні выкідваць прыходзіцца, га? Паўзем, спадзяёмся, што ў нас хопіць цягавітасці. Так, стаміны гэтай. Я і забыўся, тут 3 тросам. І такі яшчэ высокія, слухайце. Так, ну павінна хапіць моцы. Давай. Малайчынка, дзяўчынка. Полезла. I'm getting tired. Так, усё са мной, нічога не забыўся. Sure getting cold. Так, ну что, там унізе у нас... Так, вось унізе водоспад, там у нас знаходзіцца залатая шахта. Так. Нам і трэба ў яе патрапіць. Пытанне наступнае, дзе Freezing. трос?
Дзе трос, які нам трэба зачапіць тут? Так, фальшфеер добра. І гэта добра. Памятаю, была пячора. Вось тут, калі сюды ісці. Ці вось туды, ці вось тут. Так, ну тут нема. А вось яна і наша пячора. Так. Пытанне галоўнае. Ці трос тут будзе ў нас? Ха, ляжыць. Ляжыць, маленечкі. Вось ён. Wonder if I can drop any of this gear. Ну што, нам, як у нас да раніцы нам бы пачакаць насамрэч? Так, тут цёпла. Адзінае, што ў мяне ежы няма. Чакаць да ранку, слухайце. Вось гэта пытаннечка. Можа ўночы ісці туды, у пячору гэтую. Па любым выпадку вось так зробім. Потым бярозу, якую мы знайшлі, прыгатуем. Так, тое самае з шыпшынаю зробім. Just І будзем лягаць спаць. 1,5 літра вады. Нічога, раптам што-то ўначы будзем сабе гатаваць усё. Приготуем сабе і гарбаты, приготуем сабе і ежу. Так. Сярэдзіна ночы. Ёсць, не памятаю, там ёсць ваўкі ці няма каля золотой гэтай шахты. З улікам таго, што я зараз не бачу зверху увахода, я прысяду. Не, уваход ёсць. Уваход бачны. Злёгку, так бы мовіць. Давай мы зробім ўсё ж такі больш надзейна. Так. 23. Ух. Назапасілі мы сабе. Так, і лягаем спаць яшчэ, мабыць, давай на 6. Каб больш-менш бліжэй да раніцы было. Ага, усё, мы выспаныя. Зараз мы толькі сабе вось гэтае вып'ем. Чаму гарбату? Таму што ў нас няма ежы і трэба неяк гэта кампенсаваць. Так, ну я спадзяюся. Чакай, чаму? А, ну так, мы зараз павесім трос, у нас адразу вага паляціць уніз. Бо гэта 5 кілаграмаў, калі што. Яшчэ цёмна дастаткова, слухайце. Вецер дзьмуе. Так. І халадно, вядома. Чапляем. Усё, зачапілі.
Пойдем согреемся. Халера, вось гэта бляха не завіруха, але ж на дворе такое кепскае, што нічога не бачна. Too cold to think. Амаль што на вобмацак іду. Так, тут вось, ага, вось уваход. Ага, вось так. І таким чынам. Кладзем. Спаць мы не можам, таму проста пачакаем 2 гадзінкі. Так. Horse. Там бы гарбатки распарыць. Але давай спачатку спусцімся ўніз. Магчыма, мы паспеем там кагосьці заваліць. Адпаведна, здабудзем сабе ежы. Вось яна шахта, вось яна там. Так, ведаеш на приступку, ага. Добре. І давай далей. Так, будет цяжкават падымацца, слухайце. Бо хацелася б вернуцца тым самым шляхом, што мы сюды і патрапілі. Таму што там усё зачышчанае, драпежнікаў няма, мы спакойна сабе пройдзем. Там толькі адзін воўк, памятаеце, у нас застаўся, ён нас баяўся. Так. Пры такім надвор'і, падаецца, не спаўняцца драпежнікі, але ж хто іх ведае. Там выюць. Starting to feel numb. Не, хлопікаў дакладна мы не будзем паляваць, няма сэнсу. Там гэтага мяса павінна пратрымацца на рагозе і на тое, што знойдзем у пячоры там. Мусіць хапіць нам усяго. Warming up a bit. Так, дровы. Чого нема? Галінка, йо. Добре, підходить. Так, увійшли. Знайшли нашу шахту. Давай сюди. Шукаем место, где можно распалиться. Эй, вой. Поворошивал назад, и оно, бляха, зачепилось некой своей кропочкой, как перенести вонки. Так, сюда. Так, тут есть. О, запалки, шиковно. Авось и ежа. Так, все. Мы берем походню, запаливаемся. Not sure I can carry much more. Распаливаем. Я, мабуть, нават усё скину, што тычыцца вугаллю, ось тут, на выйсці. Угу. Come on, little fire. Так.
Таму што там у пячоры будзе шмат вугалю. My life. Здаецца, мы ўсё гэта выцягнем. Так, так. Гэтае мы спалім. Як-небудзь. Добра, з'елім. Так, што тычыцца вады. Вады ж у нас няма. Наколькі я памятаю, так. Ось так, давай мы гэтае закінем. Угу. Гэта у нас на 2 літра. І ось кедравую закінем, каб нам паходняў нарабіць. А чмарэць, які брухт яна выцягвае зараз. Ты... Блядь, ну ты здзекуйся. О, божухна. Толькі што з вогнішча з галінак выцягвала таке добра, і тут на табе. I could eat a horse. Так, добра, попілі. Пойдем. Так, блядь, это вода, я подумал, что лед. А я подумал, что лед. Так, адпаведна. Камнічога у нас. Ага. Не сапсавалася, маецца на ўвазе, не намокла. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, што у нас тут? Подня таксама. Так, давай-ка мы апранем. Хай сабе боты будуць. Пустым. А можна мне іншае? Вось гэтае. Тут пусто. Так, зусім не густо. І тут, і тут, і тут. Ні вугельчика табе нічога. Вось ён, заплечнік наш стаіць. Е. Знайшлі. І дрывасек, і кошкі яшчэ адны. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, заплечнік. Бяром. Добра, што ўзяў з сабой свой улюблёны заплечнік. Разбаліліся грудзі, калі праходзіў паз высокі абрыв. Пасля аперацыі гэта было чакана. Схавайся тут, пакуль завея не скончыцца. Завтра забяруся на самую вяршыню воўчага пашчы. А потым адразу дамоў. Штосьці пайшло не так. Гэта 100%. Nobody needs this anymore. І варштат тут ёсць. Так, а там что у нас, я уже не памятаю.
Ляха-муха. Так. Не, дякую, такое мне не треба. Ще одну з'їдаємо бляшенку. Угу. Давай, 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 давай. А, гэта, наколькі я памятаю, будзе іншае выйсце. Правда ж? Бо калі мне не адмяняе памяць, пячора гэта скразная, яна выходзіць проста ў другую частку мапы. Так, вось там выйсце. Все, ходим назад. Так, миссия скончана на сёння. Шыкоўна. Мы знайшлі тое, што шукалі. І нам варта вяртацца. Трэба зараз падумаць, дзе мы будзем выконваць нашы дасягненні. Большая частка. Дробныя, нядробныя, вялікія, малыя. Вось, але... Адпаведна, мы адсюль яшчэ забяром з гэтай ваўчынай гары молат. Тут яму не месца. Мабыць, яго трэба будзе занесці ў бухту, там, дзе гэтую бляха, як я называецца, смутная ці якая бухта. Так, ну мы есці хочам, нам тут няма часу сядзець. Нам трэба сыходзіць. Нам трэба сыходзіць, шукаць сабе ежу. А ежа ў нас ёсць. Ежа ў нас знаходзіцца на пячоры, у якую нам трэба патрапіць. Шкада, што там завіруха. З гэтым трэба неяк будзе уладкавацца. Дайце нам сюды. О, ля, у нас що там, вогнище не згасло. Так, ну зусім малая шахта. Я чамусьці памятаю яе большую. Шыкоўна узялі. Гарачы попел. Так, не, даражэнькі домой. Так, гэта мы забіраем. Гэта мне не трэба, хай яно тут застаецца. Трэба апрануцца. Так, кошкі. Чаму, дарэчы, мы кошкі не апранулі? Я вось што сабе яшчэ думаю. Ці мы тут пакінем? Мабыць, слухайце, мы тут пакінем адзежу, якую мы знайшлі. Бо яна нам не патрэбна, яна цяжкая. Кошкі, дарэчы, 0,5, а гэтая 0,75, таму мы так зробім. Чакай, 0,75, а гэта?
Не зразумеў. Чаму я цікава не магу знойдзеныя кошкі апрануць? А, во, магу. Так, бэмсь. Гэта ўжо 105-й стрым. Малайчына. Ухваляю. Так, у нас мало ежы. І перадусім у нас яшчэ гэтай ежы няма. Нам трэба лезці ўверх, нават нягледзячы на завіруху. Мне падаецца, вось такім чынам трэба дзейнічаць. Як мы тут, дарэчы, сабе пачуваемся. Так, кошки ўзялі. 45. Коска 3. Што мы яшчэ знайшлі такога цяжкага? Снег, так. Полезли. Полезли. Змерзнем. Пытанняў нема. Але што паробіш? Калі ўжо жыццё такое. Так, усё, дайшлі. Трэба з'есці. Бо інакш нам не хопіць стаміны. Нам вельмі трэба дайсці назад да нашай пячоры, дзе мы пакінулі мяса ад пумы. Там у нас кавалачак захаваўся. Плюс да ўсяго там быў воўк яшчэ ляжаў. Можна яго залутаць. А тут наверсе мы паўзем да пячоры і адпачываем. Халера, трэба было кавы напарыць сабе. Бляха-муха. Не-не-не. Так, што у нас па вазе? Трэба было ў пячоры адпачыць. Так, што мы можам скінуць такога?
Медикаменты. Так, про вопратка не. Валера, мы нават не зачепимся тут. Мінус 45, бляха. Цікаво, а ми тут злезем ці ні? Вельми ризиковано. Так, ну давай поспробуем. Давай поспробуем. One little fire. Да прыгай, каже. Не-не-не-не-не. Не, шановний мой, не. Я вельмі буду спадзявацца на тое, што ў нас ветер не зменіць свайго накірунку. Добра. Ветер змяніў свой накірунак, але... Так, але... Нібы выглядае так, што мы спусцімся тут, але ж... Валера, тут засталося, но зусім нічога. Шкада, што ён зменіў накірунак. Як мы пачуваемся? 18, но гэта нам не дасць нічога. I can't feel my hands. І у нас пагаршаецца надвор'е толькі з гэтага боку. Як мы... 37. Так. 37 гэта ўжо больш рэалістычна. Oh, so cold. Так. Ось так вас зраблю. Сюды можна будзе павярнуцца ў любым выпадку за гэтым усім. Так, ежы ў нас няма. Так, і зусім трошки засталося. Вось літаральна гэты адзін можна скінуць. I think I need to lie down. Не, не гэты адзін можна скінуць, мы папаўзім уніз. Зробім усё трошки па-іншаму. Бо ўверх яна не хоча лезці абсалютна. Добра, так. Пытанне зараз з ежы трэба вырашыць, бо ў нас зусім няма ежы.
А гэтыя дзве бляшанкі, якія мы знайшлі, нам ні халеры не дадалі. Так. I could eat anything right now. Там корпікі з'явілись. Так, корпікі ё. Давай-ка мы ось так. Бо я чую, што они кохкалі тут побач. Ідзе. Одна птушечка. Ой-ой-ой. Ебать. Перед носом у яе упала стрела. Так, камнями іх, ну вядома, так трэба было. Калі яна адна, то лепш было сапраўды камешкам кінуць, але... Так, I need to find food. хоць якую ежу. Падаецца, трэба схавацца, паспаць гадзіну якую-другую. Можа супакоіцца гэтае надвор'е шалёнае. Тут у нас ёсць месца. О, ёсць. Так, што у нас? Ага, амаль што ноч. Цікава, ці корпікі у нас з'явяцца за гэтую ноч. Так, ну мы мусім да раніцы неяк датрываць. Раптам што-то будзем рабіць сабе гэтыя гарбаты, каб па 100 калорыяў сабе аднаўляць. Спадзяваючыся на тое, што з'явяцца курпікі. Ледзь. Не. Завірухадзьмую ва ўсём. Так. Парим гарбату. Бярозам. Тут трэба паставіць ваду.
Та йо, пересетено. «36». Во. Так, ще 100 калорій. Так, і апошній кубочок. Так, добре. Напилися. Воду поставили сюда, давай. Годинка, добре. Цікаво, коли гульня нам так добре підгуляє, слухайте. Trees? Because I'm gonna eat a tree. І до цього мені потрібна гэта бляшанка. І раніцай зноўку пачнецца звірух. Ой, будзе цікава. Так, давай. Выкарыстоўваем. Ці можа закінуць, слухайце. Што у нас, дарэчы, 39. Бо там мы пакінулі шмат на версі. І паліва больш няма, правда? Толькі калі гэта ўсё ламаць. Так, ну добра, хадзем. Хадзем зараз. Крыху так. Крыху так. Тут у нас ёсць гэта гарбата. 6 калорыяў, так. Ну, я вельмі спадзяюся на тое, што да ранку мы праспім добра, без усялякіх перашкод. На 5 гадзін. Не ведаю, колькі там гэтага сытасці гэтай хопіць. Ну, сытасці, дарэчы, хапіла, так. Так, I'm gonna need to eat soon. і ось так. Так, чамусьці не бачна нічого, хаця піша, малює типу вже раніца.
Але вецер усё роўна моцны нейкі. Не, гэта не корпікі. Это у нас пенькі, заставшиеся ад бярозкі. А вось гэта таксама пянёк. Все, ходзім. Трэба падымацца, трэба ісці адсюль. Як мага хутчэй. Ежы просто катастрафічна няма. Так, трэба нам заскочыць сюды, узяць вугаля, колькі ў нас улезе у кішэні. I can't feel my feet. Looks like I made it through another night. Так, давай сюды. Вода. 6 літриков. Не пропала? А так? Пропала, добре. Паузім. Так, добре. Прайшлі. Ляцім адразу туды. Мяркую, што мы тут не надта шмат згубім сабе здароўя. Нам трэба спускацца. Так, там 3 троса. Калі што раптам мы сабе распалім вогнішча ды зробім гарбаты, і ў нас яшчэ ёсць рагозу крыху. Deep trees. То ўсё павінна атрымацца. Так, нам да той пячоры дайсці, з'есці той кавалачак мяса. Можна сабе яшчэ зрабіць гарбаты і адпаведна пераходзіць. Так, на усялякі выпадак адно. Оп. Полезли вниз. Так, все, тут будем адпачываць на гэтым узроўні, я так разумею. Бо зараз цягавітасць будзе вельмі нізка. Не? Пакуль што не. Пакуль трымаемся. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna eat a tree. Ось так зробім ще. Стамілася дзеўка. Так, ну вось тут уже мы павінны ўсё ж такі ўніз. Так, расцяжэнне, бач, тут у нас заплечнік ляжыць. І мы хіба што ўжо паўзем без гэтага заплечніку. Выдатна. Так. Зараз бы легче спаць ще. Так, як мы тут пачуваемся? Не вельмі добра, так?
А ось так. Come on, little fire. Добре. Oh, lucky day. І ось так, давай. Угу. Приготуємо собі березки. Ось так ось бахнем. Угу. Воды 2 литрики приготуем. Ляжем спать на 2 годинки. Повинно все быть добре. Рыша, так. Starving. Просто адсюль нават можна кіраваць гэтым усім. Ось так, ось так. І падабаецца мне тое, што ў нас будзе зараз. Так, і 2 гадзінкі яшчэ можам паспаць. Тыпу збіраецца на зноўку завіруха нейкая. I'm gonna need to eat soon. Так. Што ў нас, дарэчы, па 42 хвіліны. Давай мы яшчэ вось так вось зробім, каб у нас была гарбата. Угу. Гэтая рэха, бляха, просто здзіўляе. Все, подбираем. I'm not sure I can carry much more. Так. И вот так. Пойдем. Здоровые, сытые. Зараз злезем, пойдем у печеры там адпачываць. І трэба ще разжиться нам мясом, бо там один кавалак. Может быть тут? 3 хвилинки, давай. Хай себе скуру я не возьму с кишками, але все остатнє гэта трэба мне. Угу. Так. Это я себе приготую. Так, и там ще на версии у меня олень был. О, схованка. Фотоздымок. Я змарнував настільки сил, коли раз до гэтага высокого плато і знайсці тут толькі яшчэ тузін вяршынь. Што за дзень? Дякую, дякую. Так. Добре, давай мы с тобой возьмем ось такі походню. Полезли вниз. Все. Можно выдохнуть. Лучше мы справились. Треба зараз тільки повернуться у нас... Ну так, ми ще зараз повернемося до вовчиного гэтага скалы. Вовчиної скали. На тую базу. Де у нас ляжать інструменти, які нам треба забрати оттуль. І молот гэта. Вось. І на гэтым сёння ўсё. Заплечник ёсць. Так, это у нас музыка зникла простое, что тут ареал гэтага жыцця. Котки, правда ж? А, я ще забыўся вось на што.
У нас же ж тут не толькі котка была, памятаеце, мы ж тут ваўка забілі. All I can think about is food. Дзюджина, чакай, чакай, вось бачыш, вось твой воўк. Колькі нам трэба хвілін 5 і 6. Кілаграмаў, выбачаюся, тут 5 і 6. Зараз мы распалім вогнішча, залутаем гэтага ваўка, каб яго пасмажыць сабе. Come on, little fire. Come on. Давай вугельчики покладем. Угу. «20 хвилинок. Добре. Давай. Ой, у нас, до речі, вечір. Акуратно. Тут переночаваць у гэтай пячоры сваёй і ды ісці адсюль з гэтай лакацыі. And this pack is getting kind of heavy. Шикоўна. Все. Дастаткова. Быў бы у мяне хвост, я б ім зараз матляў бы ўправа-ўлева, як шалёны сабака. Я задаволены, ўсё атрымалася. Нам туди. Позбираем своє сміття. Бо ми вже нікуди не спішаємося. Усё гэтае смецце проста перапрацуем. Так, мабыць, назбіраем яшчэ вось гэтую шыпшыну, каб яна была. Ты ж только что поела. Амаль килограмм оленины. Ось, шкавалочек. Чакає. Так, ось не пам'ятаю, ці я скидав там. Мабуть, не скидав нічого. Ага, ось з собою тягаю. Так, шикарно. І застанецца у нас толькі тут перанашаваць і сысці у бок Ваўчыны гары. Так. Смецце забіраем. Так, дарэч, у кошках нам пакуль што не трэба.
Ага, ось так нам буде цеплей. Так, одразу при уходе пуш скидать не хочу, а вось тут сметник. Добре зробить. На вочы трапляться не буде. Шикарно. Так, кавалачак ёсць. Паходні зараз мой перапрацуем, якія мне не трэба. Давай так. Ось так. Угу. Глядзім. О, як шмат. Так, колькі у нас дзён пайшло? Мы тут один дзень знаходзімся, потым яшчэ на гары былі один дзень. Так, і ў шахце. І сюды ідзем один дзень, то бок трэці дзень. Добра. 3 дні адбыўся паход. 23 хвілінкі, так. Готуем 13-15. Так. Гэта збіраем. Усё дробязна. Так, тут трэба ось так. Каб не паблытаць. Хвилинки, 2 уже хвилинки. Ну давай так. Что по воде? 3 литрки. Неблаго. «36 сутку перапрацоўваць трэба. Нішто сабе. Вось гэта я ачмурыў просто. Каб такія паходні разбіраць. 37. Ведаеце, што лепш, мабыць. Так, што па вадзе? Вось так зробім. Мабыць, лепш вось так скінуць будзе. Хаця б 2, а то і 3. Каб мець магчымасць потым сюды з'явіцца ды распаліцца. Раптам будзе патрэбна. Так, далей што ў нас тут? Мне застанецца па сутнасці толькі гэтыя, праўда? Мы яшчэ будзем ісці назад. Таму так. Добра. Што мы маем? Мы маем рэйшу, мы маем гэтую. Добра. Як тут у нас 11 хвілін до готовності 28. Чому тут маленечкі кавалачак узяў випадкова? Адзін туди. А навошта, правда, я туди йду? Ось гэта 540. Мне ж паесці спачатку трэба. Вот. Так. Так, і там ще 2 кавалки. Выдатна. Так, то і гэтую колькасць паходняў нам застанецца. Тут хай сабе яна сохне.
з сабой не пацягну, хаця з іншага боку нам не патрэбна, каб выканаць яшчэ адну задачу, але мы гэта спрабуем зрабіць і без гэтай скоры. Палка. Так, нам трэба яшчэ вады напарыць будзе тут. Што мы маем там па часе? Ну давай так. 4. Хай будзе 2. Вода. Так, 2 літра, добра. Так, усё. Мяса крыху ёсць. Мы ім скарыстаемся. 4 кілаграмы ваўчаціны і 1 кілаграм пумы. Так, і, адпаведна, ваду мы зараз напарым сабе. Пакуль яна парыцца ў нас, то што мы можам зрабіць, адрамантаваць? Хаця мы боты-то адрамантавалі сабе. О, гэтае можна адрамантаваць. Споднія. Так. Споднія давай рамантаваць, так. Гэты ёсць. Што па вадзе? Закіпанне 33. Так, выдатна. 6 хвілінак. Так, што ў нас, дарэчы, па гарбатах? 3 кубачкі ёсць гэтых. Чакай, чаму? Столькі шмат, слухайце, было ж 23? Гэта так шмат гарбата мы выпілі, пакуль тут знаходзіліся аж мрэн. Так, давай 2 літра вады яшчэ. Невялічкі запас, але ўсё ж такі запас. Так. І ўсё. Будзем лягаць спаць. Хвілін, мабыць, тут ўжо паўлітра нават не хопіць. Мне ж няма зараз палкі, правда? Адна ёсць. Так, паўлітра. Хай будзе. Ну, а мы можам лягаць спаць. На ўсю ноч. Так. Выспаліся, як коні. Яшчэ дабіраем. Так, ветер. І... Ой, не падабаецца, як ён вые. Гэты у-у-у. Так, 2,5 літры вады у нас. Ці пойдзем мы. Хто як на раніцу, а дзяўчына, бляха, 2 кілаграма мяса захамячыла. Так. Як мы себе пачуў? 13. Бляха, вось каб бы узяць паходню ды гарбаты папіць, то можна ісці. Вот такое надвор'е. Так, а вось так вось бегчы, ну, сумнеўна. Вельмі баюся, што будзе нейкі гэты. О, такая, чаму у нас перагруз? Во-во-во-во. Вось гэтага і баяўся. Што будзе завіруха. Перагруз, бо ў нас 400 грамаў толькі перагружана. Ну, калі будзем паўсці, то вось гэтае возьмем, і ўсё будзе добра. Так, зразумела. Зразумела. Нас гульня крыху патрымае тут яшчэ.
Добра, што мы не ў хаце. Так хаця б не расце ў нас гэтая клаустрофобія. Ну, ўжо вее паўдні. О, вітанашкі, вожачак, вітанкі. Так, усё. Нібы можна ісці. Як справы, што цікавага адбываецца ў нашым жыцці? Перакладчыцкім. Так, яшчэ вецер, дарэчы, даволі моцны. Нічога, жонка учора палец... О, ёб твою мать, да ты шо? А дзе ты яна улезла ўжо? Што здарылася? Як табе, дарэчы, сор? Гэта карыснае знаёмства ці бескарыснае? Так, ну ты ж зменішся, правда ж, надвор'е? Ты ж перастанеш дзьмуць ужо вось-вось. Паўгадзінкі і ўсё, правда ж? Ты ж не будзеш жорсткаю такую? Так, няўдала злазіла з трэнажора, пашколіла і, карацей, зламала палец на назе. У-у-у! Гэтыя вашыя трэнажоры. А то я гляжу, што мой арганізм ніяк не хоча Sure, I can carry much more. на іх залазіць. Так, ну паціху, слухайце, надвор'е палепшылася. А тут ты яшчэ падкідваеш нагодаў, каб гэтага не рабіць. Працягваць не рабіць. Так, спорт для лохоў, карацей, ляж да ляжы. Мне падабаецца гэты нацыянальны від спорту. Трэба зрабіць алімпійскія гульні. Ляж да ляжы. Дысцыпліну у зімовых і ў летніх, слухай. Не палецам. Так, сор гэта філіал пекла на зямлі, нішто сабе, а ну-ка. Бо тут у Беластоку я чуў толькі добры, сапраўды. А вось каб так кепска ўсё, я такога не чуў яшчэ. Давай, малы, бяжы туды. Там жыве ваўчок, які ўкусіць за бачок. Та ты, алень, бляха, ў камень упёрся. Не паскакаў далей. Мужыкі ў крыві, бабкі знепрытомленыя, так і разумею. І агульнае ўражанне непрыемнае дома пад пледзік. Не, ну, вядома, лепей так. Я нават не маю ніякіх сумневаў на гэты конт, што дома пад пледам
значна лепш. Нават калі ўзяць цяжкую коўдру, халера з ёй, пад якую ажно горача, дык усё роўна будзе лепш. Але здымак зрабілі і паказала, што менавіта зламаны палец, так? Что, ты меня не боишься? Говняшка. Не боится. А в минулый раз боялся. Так робили здымок и зламала. О, бляха. Шмурец. Я один раз у жыцці ламаў сабе штосьці, і я гэтага не памятаю, бо я быў занадта малы. Ёсць адзін толькі эпізод, калі ў паліклініцы яшчэ савецкай з мяне здымалі гіпс. Усё. Я больш нічога не памятаю адтуль. Ніяк я яго насіў, ніяк яго мне апраналі. Ці накладалі, лепш казаць. Нічога з этого не памятаю. Зато як здымалі, такі кароткі дзіцячы ўспамін, гэта ёсць. І ўсё на гэта. Тьфу-тьфу-тьфу, спадзяюся, не спатрэбіцца. Ці як там гэта называецца? Ну так. У жонкі сястра на мінулым тыдні таксама пользовалася. Гэта сямейнае. А можа і так, слухай, так, ну блин, не запаліць мне паходню. І не хачу я вытрачаць запалку, я лепш ліхтаром скарыстаюся тут. А чаму добра, Лёха? Што гэта добра? Што жонка зламала палец і ейная сястра? Што добрага ў гэтым? Які злодзей, бляха? Лёха, ты што? Так, памятаю, адсюль падаецца. Херова я памятаю. Сюды тады. А, добра, што не памятаю. А, дзякуй Богу. Я падумаў, што добра, што зламала жонка і ейная сястра. Куды мы выйшлі, не памятаю, каб мы тут бадзяліся. Мабыць, гэта першая пячара, якую мы патрапілі, калі ўвайшлі сюды. Ну так, падаецца яна. Хуценька ў гэты раз мы прайшлі яе. Так, гэта я схаваю. У нас там былі... Вось гэтае збяром. Ужо вечар. Ну, але гэтага часу нам хопіць, каб дайсці да нашай сядзібы. Вось, і можна будзе завяршаць стрым на гэтым. Так, 39, все добро, пойдем. Эй, блядь, ты что?
А як гэта завіруха ды блакітнае неба? Вы што, пашалелі? Ох, і дзіўнае надвор'е. І на табе знікла. Ну то добра, што знікла, добра. Зараз чакай, вось мы так зробім мы. Тут падняліся, вось зараз. Хобана, хобана, хобана. Вось кубачак гарбаткі сабе паставім, разагрэем. Паходню пад паху возьмем. Будзе ўсё як трэба, як мы любім. Oh, yeah. Додаем. Так, змяшаем. Вось так. Ай, шикардосна. Ай, выдатна, божах, на які паходні? На якую паходню яна дастала? Так, сюды апранаем. Сюды апранаем. Обана. Выдатно. Так, что-то у меня. Добре. Шиковно. Так, далее у нас ніяких не будзе тросаў, значыцца мы апранаем цёплае адзенне. І ідзем адсюль. Так. Божах, на які ўсё ж такі лакацыя прыязныя, як на іх добра гуляць, а? Закінуўся гарбаткаю, бляха, і море табе па калена. Нічога не страшна. Так, ну што, наступны тыдзень, наступны тыдні, божах, у чацвер, на гэтым тыдні, у нас будзе дохуя членіджаў. Прысь. Дурная птушка. Які гэта членіджаў, запытаецеся вы? Я выберу стымаўскія гэтыя дасягненні, якія можна будзе зрабіць, крыху пазабаўляўшыся. Вось, і мы іх будзем выконваць. Вось, напрыклад, 25 трусаў забіць стрэламі закалённымі ў вагні. Потым яшчэ патрапіць у труса з 25 метраў. Каменьчыкам, вядома, каменьчыкам. Не абычым, не ботам. А каменьчыкам, так. Так, рэйшы я таксама забяру. Добрага дня. Так. Менавіта. Вось, так што будзем абіраць, ну і адпаведна на канчатак пакінем сабе такія, ведаеце, мабыць, не тое, каб на пачатак, а будзем так камбінаваць складаныя дасягнення і простае дасягненне. Вось, бо ёсць там складанае, гэта, напрыклад, картограф, гэта нам трэба будзе прайсці лакацыі, каб замаляваць іх. І гэта надоўга, гэта 100%, што надоўга, гэта нам будзе, ну, стрымоў так з 10, а можа і 20. Каб замаляваць гэтыя лакацыі, звычайныя, не дадатковыя. Божах, ну як не хочацца вяртацца ў дадатковыя, каб вы толькі ведалі, калі іх усё ж такі спатрэбіцца. А там спатрэбіцца, у нас будзе дасягненне 25 дзён пражыць у шахце Лэнгдон. І без сушанага мяса, прыпасаў ежы велічэзных,
гэтага ніяк не зрабіць. 25 дзён гэта прыблізна... Ой, колькі... 70 кілаграм мяса. Нам трэба будзе закінуць у пячору. Перад тым, як сяліцца там на 25 дзён. Дай боже, набяры. Па сутнасці, калі каму так цікава, не цікава, што ў гэтай гульні яшчэ можна рабіць, калі ты выканаў ужо сюжэт, у нас засталіся яшчэ справы з гандляром, які жыве на лодцы. Вось, і нам можна з ім кантракты рабіць таксама. Вось толькі я не ведаю, як гэта зрабіць у сэнсе калі, па часе. Да дасягненняў, ці падчас дасягненняў, мне падаецца, там будзе нейкае дасягненне ўсё ж такі тычыцца гэтага гандлера. Адпаведна, мы будзем выконваць, калі будзем выконваць яго апошнім, ці перад апошнім, то можа ўсё атрымаецца. Карацей, будзем жыць, будзем бачыць, калі і што нам рабіць. Так. Колькі я памятаю, лепш ісці сюдою, бо там будзе і мядзведзь, там будзе і пума. Так, хто у нас тут? Зграйныя ваўкі. Ай, блядь, як мне вас не хапала. Рэснулася зграя ваўкоў, а я на гэтай мапе не памятаю, што каб яны былі. Ось ты хоць забі, але не памятаю. Гэта нейкая новая фіча у гульні. Так. Гэта падыходзіць занадта блізка, ну галоўнае, каб не заўважыў нас. Будзем так вось стрэйфам перамяшчацца. Толькі ён будзе падалі ад нас. Падымемся. Так, гэта кепска, таму што у нас з правага боку быў мядзведзь, мы яго бачылі. Каб толькі ён на нас не выскачыў. Ага, вось бачу яго, ён паміж дрэў. Вось там. Ага, каля свае пячоры трэцца, гэта добра. Як ты агулам памятаеш, ты проста гуляеш, тут нічога такого складанага няма, тым больш, што кожная гэтая вандроўка, якую ты робіш, яна ж адкладаецца ў памяці дзякуючы эмоцыям, правда ж? Калі дастаткова, каб цябе вось гэты вось сябра пухнаты, ён хаця б раз падраў у гэтым месцы, ты ўжо ні халера ніколі не забудзешся, хто дзе ляжыць, што і хто чым займаецца. Ты бачыш адно і тое ж, таму што ты не гуляеш, таму што ты проста назіраеш, але дзякуй, што назіраеш. Калі б ты яшчэ гуляў, калі б ты яшчэ і разбіраўся ў гэтым, табе было б вельмі цікава. Я ж кажу, вось быў гэты расійскі блогер, быў у маім спісе, за якім я сачыў, пакуль вайна не пачалася. Вось шыкоўна адгульвае, проста шыкоўна. Вось, вядома, што калі выйшла апошняе абнаўленне, ён перайшоў на вышэйшую складанасць. Вось, і яго атрымліваецца гуляць. Ён не памірае там. Вось, там яшчэ да гэтага ўзроўню расці і расці.
Так, гэта ж олень там, так, бо медленно ворушится, гэта олень. Але, дарэчы, вось калі параўноўваць маю гульню з ягонай гульнёй, я тут колькі разоў ужо ледь не памёр? Даецца 3. Просто на такого бляха тоненькага выжываў, што калі ўзгадваю, дзіву даюся. Гэта нешта немагчымае было. Асабліва вось апошняе, калі ў нас была клаўстрафобія, калі мы не маглі легчы спаць, калі ў нас 3 шпрыца было выкарыстаны, і іх не хапіла. Это было жудасна. Так, дарэчы, тут было 3 ваўкі. Ага, аднаго бачу, там другі. І трэці вось там. Угу. Павінныя праскочыць. Адзінае, што мне шкада, што няма ў мяне рагозу. Трэба, каб была 10-ка, а лепш 20-ка на кішэні. А ў мне засталося 5, падаецца, рагозу. Оу, выюць і выюць. Ну што, дайшлі. Дзякуй Богу. Перажылі гэтыя завірухі, перажылі гэтыя 3 раптоўныя, бляха, тросы. Ужо як-небудзь. Так. Вось наша хацінка цёплая. Давай, падымайся. Што, дарэчы, у нас з мясам? А мяса нам хапае. Нават каб пражыць тут пару дзён, гэтага нам хопіць. Так, вось гэта мы з сабой забяром. Ножовку, ножовку, ножовку. Ножовку я б таксама забраў, слухайце. Што ты не кажы? А інструменты тут захоўваць няма чаго. Таму што варштат знаходзіцца вось тут адзіны. Вось так. Поставили воду. І тут воду. Зараз перапрацуем і будзем захоўвацца. Вось, пойдзем у рэйд. Я так мяркую, што хтось там з нашых стрыміць, правда, Раліф-то павінен стрыміць. Можа, хтось яшчэ. Так, все, аго, 11. Добренько, добренько, добренько. Усё. Так, гэта мы скідаем дровы, аж на 37. Так, каб тут было ўсё ж таки... Ну, тут бервяно ляжыць, дарэчы. Не, вугаль я з сабой пацягну. Когда мне яго тут скідаць. Можна, дарэчы, і гэтае было б сабраць. Забраць з сабой маецца на ўвазе, таму што што тут гэтаму рабіць? Кулінарныя... О, дарэчы, яшчэ трэба кулінарныя гэтыя рэцэпты пазнаходзіць усе. Будзе у нас сваё гэтае кухарскае шоу. Свой смак. — 42 килограмма зараз у нас. Пан кухарик, ну.
Будзем усялякія рэчы тут шукаць, па-першае, каб ведаць як. Да закіпання 35 хвілін, да закіпання 6 хвілін. Спачатку знойдзем усе рэцэпты, іх каля тут 12, падаецца, 14. 5 мы ўжо знайшлі, то бок у нас палову, як найменей яшчэ трэба. Вось, і потым будзем гатаваць сабе, выгатаўляць. Так, где у нас шипшина? Угу. Восемь хвилин, 6 хвилин. Давай ще пол-літра. Так. Чудово. Про сына не забылся? Не забылся, не переживай. Усё, ваўкі зніклі. Туман прыйшоў, ваўкі зніклі. Дзівосны гэты свет. Так, што у нас там? Ноч лічым. Ну, мяркую, што... Это мы подняли. Подняли. Все. Давай попили, лягаем спать. Паўночнае ззянне. Дарэчы, яшчэ звязана з паўночным ззяннем у нас вось гэтая рэч. Толькі калі гэтая шукала нам бункера, вось гэтая усе схованкі. Гэта таксама можна зрабіць. Пашукаць. Усё, так, на гэтым скончым. Дзякуй усім велічэзным. Бацька... Так, беднае дзіця, бацька ў ПК сядзіць. Ай, ты вечна мяне засмуціш неяк. Так, Ралев ёсць, Стрымченка нават ёсць. А хадзем да Стрымченка, слухаць, можа. Мы ўчора ж былі ў Ралефе, правда? Стрымаченка. Што ён там робіць? Kingdom Come гуляе, дарэчы, там таксама нешта вырабляе. Пастаянна нейкія чэлленджы на мегагардзеці, як і там складанасць гэтая завецца, не ведаю. Вось, Стрымаченка, так што перадавайце яму вітанне мае шчырыя, пойдзем да яго ў рэд, дзякуй усім велічэзны. Так, ну ўсё, мои шановныя, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Усім да пабачэння, добрага аўторка.